На пачатку было слово, і гэта слово было Бог. Уладзімір Высоцкі, у першую чаргу, гэта паэт. Гэта аўтар музыкі і цудоўны аўтар-выканаўца. І, канешне, у той час ён сваёй творчасцю уздымаў вельмі злабаднеўныя і актуальныя пытанні, якія існавалі ў грамадстве. Ён быў трыбунай народу. І таму, канешне, яго творчасць была ў той час вельмі папулярная. Але прайшлі дзесяцігоддзі, і яго творчасць нічуть не памеркла. І ў цяперашні час менавіта правядзенне такіх фестываляў памяці Уладзіміра Семёновича Высоцкага паказваюць яго як вельмі таленавітага чалавека, творцу, памяць аб якім жыве і ў новых пакаленнях нашых людзей, славян. І тое, што было сказана, што ён мае таксама нашы беларускія карані, для нас гэты з'яўляецца таксама вельмі важным і вельмі ўзнёслым.